Кніга Псальмаў, Псальм 84. Кіраўніку хору паводле выціскальняў сыноў Корэ псальм. Якія ж мілыя паселішчы Твае, Госпадзе, магуццяў! Тужыць і рвецца душа мая ў палац Господа. Сэрца маё і цела маё ўзрадаваліся Богу жывому. Нават верабей знаходзіць сабе дом і ластаўка гняздо сабе, каб уладкаваць птушанят сваіх. Ахвярнікі Твае, Госпадзе, магуццяў, валадару мой і Божа мой. Шчасныя тыя, што жывуць у доме Тваім. Век будуць яны славіць Цябе. Шчасны той чалавек, у якога ёсць успамога ад Цябе. Размясціў ён у душы нябесныя шляхі. Праходзячы сухой лагчынаю, яны робяць яе крыніцаю, бо ранні дождж дабраславеннем зросіць яе. Пойдуць яны сілы ў сілу, убачыцца імі Бог багоў на Сіёне. Госпадзі, Божа магуццяў, выслухай малітву маю, прыхіні вуха, Божа Якубаў. Глянь, Божа наш абаронца, ды глянь на аблічча намашчэнца Твайго. Бо мілейшы адзін дзень у палацы Тваёй за тысячу. Хачу лепш стаяць на парозе дома Бога майго, чым жыць у палатках грэшнікаў. Бо Господ Бог ёсць сонца і шчыт. Ласку і славу дасць Господ. Ён не забярэ дабра ў тых, што жывуць у бязвіннасці. Госпадзе магуццяў, шчасны той чалавек, які ўскладае надзею на Цябе.